Перша ліга чемпіонат Білорусі по футболі. В супракеті команди НФК Крумкачі, футбольний клуб «Нафтан». Увага! Гучить державний гімн Республіки Білорусь. Стильные модные аксессуары для мобильных приладов. Официальный партнер НФК Крумкачі – компания «Сома». Добрий день, шановні аматори футболу. Официальный партнер НФК Крумкачі – компания «Белрокстар». Ареною со штучним газоном спортового оздоровленчого комплексу «Олімпійський» у Мінську тільки що прогучав гімн Крумкачов. Разом зможемо перемогти у п'ятому турі чемпіонату Білорусі по футболі серед команд першої ліги. Крумка приймає Новополоцький «Нафтан», команду, яка шмат год виступала у найвищій лізі, але все ж таки 2 роки тому вимушена була покинути найвищий дивізіон за фінансових проблем. І ось 2 роки новополочані, новополовці тримають марку новополоцького футболу, який давно нікому не потрібний, з більшого. За фінансових проблем ведають у 2017 році Новополоцький перапрацоўчы нафтановый перапрацоўчы завод адмовіўся ад фінансавання каманды, а раней клуб все ж таки ніколі не меў падтрымкі дзяржаўнай, заўсёды ён быў пад Новополоцким заводом нафтахімічным гігантам. І ось зараз розпочався перший тайм матчу паміж камандамі. Гаспадары яго павялі як сапраўдныя гаспадары і валодаюць мячом до гэтага часу. Всю першую хвіліну сустрэчы, ну, скажем, 30 секунд яшчэ. Госці пакуль не мелі магчымасці узяць мяч, ось толькі зараз атрымалася. Сергей Кузьминич, головный тренер Крумкачов. Первый помощник судьи Виктор Етиков. Другой помощник судьи Андрей Етиков. Четвертый судья Микита Кабак. Инспектор Юрий Кунцевич. Ось мяч трапіў у нашу коментаторскую, операторскую кабину.
Пайшла другая хвилина сустрэчы. Новаполаўцы рэалізоўваюць першую сваю атаку, пакуль не было ніводнага удару па браме супернікаў, але ўсё ж такі больш валодалі мячом крумкачы. Вось зараз асвоіліся ўжо госці жоўта-сінія тут на штучным газоне, менавіта на штучным, не на сваім звыклым газоне гуляе каманда. Той зялёны дыван яшчэ берагуць, ашчаджаюць ім для сезона. Ну, як звычайна, сезон крумкачы распачынаюць тут. Я маю на ўвазе ось як звычайна і летась і сёлета. Раней, памятаеце, нагулялі на стадыёне Республиканского центра Олимпийского резерву БДУ. Гульня зноў перайшла ў цэнтр поля. Гэтым разам заўзятарская падтрымка крумкачоў з трыбуны насупраць, а не на бліжэйшай трыбуне, як звычайна было. Я нагадаю, крумкачы зараз на 5-м месцы ў турнірнай табліцы першай лігі. Ну, а новаполаўцы перадапошнія. Не з-за таго, што яны такія слабыя, а з-за таго, што у іх пакуль да удара справа не дайшла. Новаполацк атрымаў штраф Ассоциации Белорусской Федерации футбола у 15 пунктов за удел у дамоўленых матчах. Ну, і так команда, бачыце, цярпела і гэты сезон ім распачынаць зноў з такога цяжкага груза, які перадолець вельмі няпроста будзе у барацьбе за вяртанне ў найвышэйшую лігу. А можа крумкачам, можа Новаполацку пакуль і рана ў найвышэйшую лігу, каманда яшчэ як бы так, ну, фінансава не утрымалася, не умацавалася. І удар па браме суперніка. Сергей Кузьмініч, галоўны трэнер гаспадароў поля, увесь час у руху. Крумкачы адны з самых атакуючых камандаў першай лігі, правда, дакладней дзеянняў у іх шмат у атацы, але мала удараў. Такую статыстыку прыводзяць нам. Найлепшым галеадорам у крумкачоў на дадзены момант ёсць паўабаронца Дмітрый Лебедзеў на рахунку 34-гадовага салігорца па нараджэнні. Ужо 3 праведзеныя мячы, 1 наўпрост са штрафнога, 2 мячы на рахунку Михаила Каляткі. Нафтан мае менш заможнага ў гэтым сэнсе лідара, гэта нападнік 25-гадовы Александр Янченко, які вызначыўся 2 галамі, але дублем у папярэднім двубоі супраць Слоніма 2017, які новаполаўцы акурат выгулялі ўдома з лікам 2-1. Ну і сапраўды, у першыя хвіліны гэтага матча крумкачы апраўдваюць свой гімн. Граем моцна, гуляем шчыра, хлопцы з тутэйшых мясцін. Я разам з вами, я разумею, што я такі не адзін.
Ну і у припеве групи «Релікт», яка склала гэты гімн для клуба з Менску, гучыць галоўная фраза «Крумкачы разам зможам перамагчы». Разам, зразумела, з заўзятарамі. Таких не шмат, але ўсё роўна яны ходзяць. Людзей стала меней не з-за таго, што разлюбілі Крумкачу, а просто ўсё ж такі самі разумееце, якая сітуацыя, і не кожны хоча рызыкаваць на трыбунах. Хаця размясціліся заўзятары Крумкачоў даволі так павольна, на адлегласці, но новополацкіх аматараў футболу я не бачу. Ну і так і у самім горадзе Новополацк збіраецца нешмат аматараў футболу на трыбунах. Раней гэта было, калі гуляў Стрыпейкіс, калі гулялі іншыя зоркі беларускага футбола за Новополацк. І когда каманда займала найвышэйшае скажем так, найлепшае ў найвышэйшай лізе месца 4-е, Новополацк станавіўся двухразовым уладальнікам Кубка краіны. Тут тады, конечно, на Атланце было шмат людзей. Ну і так дзіўна, што команда вытрымала і ўвогуле не развалілася ў 2017-м. І выратавалі яе, і дапамаглі, і самі яны сталі так характарнымі футбалістамі, характарнай каманды, але пакуль у найвышэйшую лігу для новополаўцаў шлях закрыты. Ну, прынамсі, з-за таго штрафа, што яны атрымалі на пачатку сезона, і пакуль з няпэўнага фінансавання. Але можна павіншаваць нашых сённяшніх гасцей. Все ж таки пайшла нафта Саудаўскай Аравіі, пойдзе са Злучаных Штатаў Амерыкі. Становіцца нафтаперапрацоўчы завод багацейшым. Хіба што ці патрэбны будуць яму футбалісты ўвогуле каманда. Девятая хвилина сустрэчы. 0-0 у двубоі Крумкачы, Нафтан. Ну, пакуль роўная гульня, правда, все ж таки крыху больш вастрэй атакавалі гаспадары поля. І зноў левым флангам спрабуюць атакаваць Крумкачы, перадачу ў цэнтр. Ой, выдатна як згулялі, но правда не забілі. Ну як так? Неяк так акадэмічна імкнуўся прабіць па браме Павел Грышышка. Так фігурна паклаўшыся, хаця трэба было, здаецца, наўпрост біць. Ну і брамкар новополацкай каманды даў рады з гэтым момантам. Не супакойваюцца. Гаспадары так націснулі, яшчэ крыху больш націснуць, і, магчыма, дамагліся гола ў браму суперніка. Ну і зрэшты букмекеры ставілі на Крумкачоў больш, чым на Новополацк, хаця у Нафтана такія фактурныя футбалісты, асабліва ў абароне. Яшчэ адзін кутні будуць пробіваць гаспадары поля. Вот гэтым разам далёка за межы штрафной пляцоўкі і ўжо небяспекі ніякай. Ну, гэта матч, я казаў, 5-го туру чэмпіянату краіны, пасля якога менскія Крумкачы могуць ускочыць на другое месца нават у турнірнай табліцы, а Нафтан скароціць свой адмоўны баланс. Нагадаю, Федэрацыя футбола пакарала новополацу 15 пунктамі штрафу за ўдзел у дамоўленых матчах, і 6 пунктаў сённяшнія госці, не зазнаўшы ніводнай паразы ў гэтым чэмпіянаце, ужо адгулялі. А лідаруе ў першай лізе гомельскі Лакаматыў, які павінен быў гуляць у гэтым туры з Арсеналам з Дзяржынску, але у Арсенала быў заўважаны футбаліст з вірусам, і
гэтую гульню перанеслі на больш позні тэрмін. Дарэчы, у наступным туры крумкачы таксама павінны гуляць з Арсеналам, таксама на сваім полі, але ці будзе чарговы матч менавіта гэты, ці крумкачы згуляюць у Рэчыцы са спадарожнікам, які таксама у групе лідараў по 10 пунктаў зараз у гомельскага Лакаматыва, у спадарожніка і у пінскай Валны. Чацвёртай перад гэтым турам была Смаргонь і пятай НФК Крумкачы. Заўзятары крумкачоў, як заўсёды, гучныя, праўда, іх меней, ну, я пра гэта казаў. Але людзі ўсё ж такі ходзяць на футбол. І не толькі ў Менску. У 4 турах крумкачы атрымалі 2 перамогі, 1 нічыю ды 1 паразу. Зазналі вельмі такую непрыемную, буйную 0-4 ад гомельскага Лакаматыва. Ну а увогуле набралі 7 пунктаў і займаюць 5-е месца, пра гэта я казаў крыху вышэй. Калі умоўна параўноўваць сілы камандаў перад сённяшнім двубоем, то абодва супернікі гулялі ўжо з 2 аднолькавымі канкурэнтамі, з клубам Гомель. І тая дружына завершылі двубоі ў нічыю. Крумка дома 1-1, Новаполаўцы на выездзе 0-0. Ну і з гомельскім Лакаматывам я казаў, што крумкачы прагулялі у матчы з гомельскім Лакаматывам, зазналі буйную паразу 0-4, а вось Нафтан увёз з гораду над Сажом пункт, завершыўшы выніковы матч нічыёй 3-3. Ну, дарэчы, Вална ў гэтым туры супакоілася крыху гульня на 14-й хвіліне першага тайма і сустрэчы ўвогуле. Так мы бачым, у крумкачоў 3 абаронцы. І апошнім капітан каманды, а прынамсі гэтага пакуль хапае. А вось зараз празяхалі суперніка. Ну, это удар, конечно, не небяспечны. Цудоўна бачыў яго, ды і сам брамкар, ды і сам мяч паляцеў не хутка. Дык вось у гэтым туры Вална перамагла Светлагорскі Хімік 4-2, значит, у яе стала ўжо 11 пунктаў. А Орша нанесла паразу Мікашевіцкаму Граніту 2-1. Гэта матч не лідараў. І ўвогуле у гэтым 5-м туры няма такога забойнага двубою, які быў бы цікавы. Ну хіба што вось матч, які не адбыўся пакуль. Арсенал, Дзяржынск, Лакаматыў, Гомель, 6-й Арсенал, лідар Лакаматыў. Ну а спадарожнік сёння гуляе у сваім горадзе з Гомлем. Матч павінен распачацца о 18-й гадзіне. Вось калі крумкачы сёння выгуляюць, а спадарожнік зазнае паразу, што наўрад ці, конечно, тым не меней, то крумкачы могуць узняцца на другое месца ў турнірнай табліцы. У любым выпадку Крумка распачала гэты сезон мацней, чым леташні. І планы на выхад у найвышэйшую лігу захоўваюцца. Хаця і на пачатку мінулага сезона таксама былі даволі амбіцыйныя планы у крумкачоў. Потым пайшло все не так. Пачалі сыходзіць футбалісты, і каманда, ну так, там былі арганізацыйныя пытанні, і каманда ўжо
Хотя верила десь до середини чемпіонату, ну, ближе до середини чемпіонату, але все ж таки потім стало зрозуміло, що мари об чемпіонстві треба перенести на наступний сезон, на сезон 2020. Доволі жвавая гульня знову пішла, знову команди забігали. Ось так. І удар одразу. Добре, що там оборонця допомог своєму брамкару. Мог вивести м'яч по такой диагоналі і слизнуть у сітку господарого поля. 18-та хвилина першого тайму. 0-0 у двобої Крумкачі Нафтан Новополоцк. Внимательно! Небезпечны штрафные удары, але небезпечнасць яго ў тым, што мяч ставіцца ў некалькіх метрах ад штрафной пляцоўкі, хаця кут, конечно, вельмі востры. Рыхтуюць пільна. Ось так разгулялі госці мяч, а ось прабіць пакуль не ўдалося. Зараз навес, конечно, у штрафную пляцоўку, і там прабіць не было каму. Апярэдзіў супернікаў футболіст Крумкачоў. Барабан нязменны трибут заўзятарскай трибуны у Крумкачоў. Ну, мы бачым, што Новополоцк у асноўным імкнецца атакаваць правым флангам, ну, а Крумкачы левым арганізоўваць свае атакі. Хаця імкнуліся футболісты ў чорна-белай форме і праз цэнтр нешта атакаваць, асабліва на першай хвіліне сустрэчы, памятаеце, там мог быць удар вельмі небяспечны, але не атрымалася. Ну і той момант, калі у Крумкачоў з блізкай адлегласці не атрымаўся удар, мог бы лік, конечно, быць уже 1-0. Самый небяспечны момант быў гэта ў першым тайме, пакуль вось той. Ух ты! Сергей Кузьмініч хвалюецца, бо зацягнулася атака суперніка. Ну, бачу парушэнне ў гэтым моманце арбітр сённяшняга матча. Ось тут штрафны проб'ють господарі поля, гості. Ой-ой-ой. Доволі брутальний момент був. Але знову арбітр дозволив гуляти далі. Ну, а Новополець ляжить на газоні. І при гэтым Крумкачі атакують. Свистка пакуль нема. Арбітр не бачить, він спиною стоїть до гэтага моменту.
Конечно, час был выбить мяч за боковую линию. Вау, ось нарешті. Серйозне пошкодження у нашого гостя. Ну, я пакуль нагадаю, што яшчэ ў 2011 годзе Новополоцкі нафтаперапрацоўчы завод «Нафтан» меў самы высокі урон у Беларусі, мінус 197 мільярдаў беларускіх рублёў. Ну, зразумела, які тут футбол. Вось і дайшло до таго, што некалі гігант нафтахімічнай прамысловасці, які аказваў падтрымку камандзе з часу яе стварэння, а гэта, між іншым, з час стварэння «Нафтана» клуба футбольнага 1963 год, калі каманда яшчэ называлася «Нафтавік». І вось урэшце ў 2017, як я казаў, увогуле НПЗ «Нафтан» адмовіўся ад спансавання аднайменнай футбольнай дружыны. А жыла ж яна, між іншым, выключна на грошы прадпрыемства, і горад ніколі ёй нічым не дапамагаў. І вось прыйшлося звярнуцца да дзяржаўных органаў, і паўстала пытанне ўвогуле далейшага існавання двухразовых уладальнікаў Кубка Беларусі, але каманда выстаяла, хоць у 2017 пакінула найвышэйшы дывізіён, у якім выступала ажно ад 1998 года з адным перапынкам на сезон 2002, калі апусцілася ў дывізіён ніжэйшы. І вось зараз трэці сезон. Запар «Нафтан» гуляе ў першай лізе. Ну, зрэшты, конечно, фінансы – это адно, а з іншага боку, і сама каманда, сам клуб у нечым вінаваты ў той сітуацыі, бо у 2017 годзе журналіст газеты «Беларусы і рынок» Антон Рогач пісаў, што акрамя таго, што становішча НПЗ «Нафтан» пагоршылася, за невыкананне шэрагу эканамічных паказнікаў, з-за чаго ўвогуле, дарэчы, звольнілі і кіраўніка прадпрыемства Владзіміра Трацякова. Ну, але правал менеджмента клуба таксама быў у той час. Футбольны клуб «Нафтан» мае кіраўніка Леаніда Падліпскага. Ну, а у Кромкачамі кіруе Олег Давидович. Ну, як нагадвае журналіст, клуб не змог зрэалізаваць свой патэнцыял у продажу гульцоў. За 13 год, ну, я маю на увазе до 2017-го, ён не зарабіў на трансферах і $700 000, а ведь нямала добрых по наших мерках футболистов было у «Нафтане», гуляли за клуб и Михаил Гордейчук, и Сергей Полицевич. Но теперь команда гуляе ў першай лізе. Хаця таксама прыходзяць яе футболісты вядомыя. Але пакуль з такім балансам мінус 15, ну ўжо мінус 9, змагацца за вяртанне ў найвышэйшы дывізіён і ўвогуле за высокія месцы ў першай лізе, канешне, вельмі цяжка. Тым не меней, «Нафтан» зараз з мячом. Пакідаюць новаполоўцы двух абаронцаў на сваёй палове поля. Зараз і яны выходзяць за цэнтральную лінію. Але могуць памыліцца, хіба што у Кромкачоў няма такога хуткага імклівага футболіста, каб змог убегчы ад высокіх фактурных абаронцаў новаполацкай дружыны. Зноў гульня супакоілася, тым часам мінула палова першага тайма, 26-я хвіліна. Сустрэча заканчивается 0-0 у двубоі Кромкачы «Нафтан».
Ну і ось зараз навпростовий штрафний удар. Чи є у Новополоцу, хто може бити такі м'ячі, щиро кажучи, не вилучав? Поглядим. Далеко, конечно, але зорки сусветного футболу забиваются с таких отлеглостей. Все может полететь, и рикошет, и все. Но тем не менее, футболисты Крумкачова вышли за межи своей штрафной пляцовки. Как допустить выпадку чего становится поза гульнёю. Але вельмі уважліва рыхтуюцца да прабіцця гэтага штрафнога суперніка ў гаспадары поля. Вось бачыце, мяч ляцеў у браму. Добра, што прыняў на яго на сябе яго абаронца. Конечно, быў моцны удар, але добра, што ніхто не пацярпеў. Удала мяч трапіў не ў галаву, там, не ў пах. Бегатні шмат, таких масаваных атакаў шмат, але ўсё ж такі небяспечных таких вельмі вострых момантаў было бадай толькі 2 ў першым тайме, і каманды пакуль не абвастраюць становішча па-за гульнёю. Конечно, якія трансферы, калі кагосьці куды адпраўляюць новаполаўцы, то за невялікія грошы. Ну і тым не менее клуб, як лічыць Антон Рогач, журналіст «Беларусі рынок» у 2000 напісаў пра гэта, клуб нават не імкнуўся пазіцыянаваць сябе як трамплін для росту маладых футбалістаў і зарабляць на трансферах не эпізадычна, а сістэмна. Конечно, ёсць розная палітыка у розных клубаў. Альбо зарабляць грошы, альбо выхоўваць маладых футбалістаў. Ну вось Новаполацк, як атрымалася, не тое, ні іншае. Таму каманда вельмі вядомая, няхай без вялікіх поспехаў, але вельмі вядомая ў чэмпіянаце Беларусі і у найвышэйшай лізе, маю на увазе. І вось пакуль гуляе ў другім дывізіёне чэмпіянат Украіны. А от усё ж такі ўкінуць футбалісты Крумкачоў, таму што за пашкоджанне расселены вымушаны былі выбіць мяч за бакавую. Дакладней, новаполаўцы вымушаны былі выбіць мяч за бакавую, і зараз зноў гульня пайшла. Так шырока гуляюць, конечно, каманды. Зараз пашырылі свае тактычныя зыходы да кожнай брамы, але ўсё ж такі да штрафной гэта ўсё не даходзіць. Добра, што і абаронцы змагаюцца так адчайна, і ты, і іншыя ў Новаполацку ўвогуле, калі каманда Крумкачы абараняецца ледзь не поўным складам, то ў Новаполацка 2-3 футбаліста ў абароне, і гэтага дастаткова. Гэта даволі надзейна. Помылка и удар. Вот зараз мог быть рикошет, конечно, кутний удар, потому что был чутное кранание буцы. Бузенка, здаецца, и мяч полетел за межи поля ад ноги футболиста Крумкачоў. Кутні з правага флангу атаки выконваюць футболиста Нафтана. І зноў цішыня, зноў все рыхтуюцца, зноў все сочаць. Ну, зрэшты, кутні могуць рабіць і падаваць мячы з гэтага стандарту і тая каманда даволі небяспечная. Ну, зараз зноў левым флангам
Выход у штрафную пляцовку, передача в центр. Гэтым разам мяч не дайшоў до 11-го номера Крумкачоў. Таго самага, які не скарыстаўся самай небяспечнай атакай у першай палове сустрэчы каманды Крумкачы гаспадароў поля. Меня два ко мне! Побегали! Контроль! Два! Попросите кто-нибудь еще, пацаны, это там сядь, но... Иди! Иди в него! Пакуль кароткі пас. Ну, а зараз памылка ўвогуле. Не паразумелі адно аднаго футболіста Нафтана. І брамкар, дарэчы, у мінулым сезоне ўсё больш браму каманды абараняў ветэран і беларускага футбола, і ўвогуле Фамічоў, але зараз Сергей Кузьмініч вырашыў зрабіць дисквалификацию. Красная карточка. ціск на больш маладых футболістаў, тым более, што Фамічоў пакараны, такі гарячы хлопец, конечно, актыўны, такі дынамічны, пакараны чырвонай карткай. І зараз ёсць магчымасць у галоўнага трэнера Крумкачоў паглядзець больш маладыя варыянты на апошнім рубяжы, апошняй мяжы каманды. Пакуль дае рады, даюць рады. Далёкай хуткасці не хапае такой, каб семеніць ножкамі і абысці футболістаў Крумкачоў. Тым больш яны зараз, бачыце, вярнуліся зноў амаль усёй камандай. Хіба што Яцкевіч наперадзе адзін. Ох, які, ой, перакладзена. Пашчасціла зараз гаспадарам поля. Ці, як раней казаў паэт, пісьменнік і каментатар спартовы Алесь Камароўскі, мяч трапляе ў бэльку. Цяпер кажуць папярэчыну такой літаратурнай беларускай мовай. Ну, у цэлым цікавы першы тайм, конечно, пакуль без галоў, але з момантамі небяспечнымі. Але галоўнае, што ў руху не катаюць мяч футболісты ні той, ні іншай каманды. І нават цяжка сказаць, у каго большая перавага. То адны, то іншыя ідуць наперад і стараюцца разнастаіць свае атакі, хаця пакуль усё прадказальна збольшага. І зноў жа не хапае хуткасці. Можа быць, Новаполацк крыху і хутчэй у прыняцці рашэнняў у атакуючых момантах, але тым не меней Крумкачы паспяваюць абараніць сваю браму і нават штрафную пляцоўку, не пускаючы туды футболістаў гасцей. Ну, вось бачыце, зноў перахоп, так даволі самаахвярна. Нападнікам прыходзіцца апускацца ў сярэднюю зону. Дапамагаюць адно аднаму футболісты розных амплуа, розных ліній.
Ну і ось уваход в штрафную пляцоўку, але было становішча па-за гульнёю. Тут уже не упільнавалі футболісты у чорнай форме гэтага моманту. Такі быў далёкі пас по дыяганалі, але арбітр прыпыніў гэтую атаку. Ну что, так подобно в першым тайме не будзе праведзеных мячоў, хаця все бывае. Вось бачыце, якая памылка могла быць. Там! Добрый таки пас правой ногою на левый фланг. Дальше по такой крученой траектории. Пожимайся! Иди второй! Я здесь мешаю писать. Ну, контролюють свої межі два оборонця по-ранейшему у Нафтана. А Крумкачи обороняются больше могутными силами. Сейчас садишь еще раз так. Сыграй. Быстрее просто ты не пытаешь, а не обыгрывай. Ну, лічыцца, што у Нафтана найгоршы стадыён у Беларусі. Атлант, конечно, слабенькая арэна, і нават пры тым, калі каманду НПЗ Нафтан падтрымліваў клуб ад самага пачатку, ад самага яго нараджэння, з таго часу не маглі пабудаваць стадыён. Тады ж ўсё ж такі нафтавае прадпрыемства было значна больш моцным, чым зараз, калі яго развалілі і развалілася само. Былі супраць новаполаўцаў і даволі такія незадаволеныя погляды, чаму каманду увесь час терпяць і выдаюць ёй ліцэнзію, нягледзячы на тое, што няма нормальной арены. Зараз удар, цудоўны удар і мяч у браме. Арбітр залічвае гэты гол. Крумкачы ўсё ж таки паспелі на 40-й хвіліне адкрыць лік у сённяшнім двубоі. Урэшце даціснулі абарону Нафтана. Можа, на крыху і стамілася задняя лінія команды з Новополоцку. Не упільнавалі, але даволі так масавана атакавалі футболісты Крумкі і урэшце рэшт адкрылі лік. Не ведаю, наколькі гэта справядліва для першага тайму. Ўсё ж такі тыя атакавалі, але вось Казакоў, калі ласка, першы свой момант не зрэалізаваў. Памятаеце, ён пяткой з блізкай адлегласці прабіў у браму, але по цэнтру пайшоў мяч і брамкару не цяжка было адбіць яго. А гэтым разам ён дабіў ужо літаральна ў самую браму, нават не на брамкарскай лініі стаяў, а увогуле там на лінії ворот, на лінії брамы. Пачынаюць нервавацца футболісты Новополоцка. Так, трэба прызнаць эканамічную несамастойнасць, характэрную для беларускай мадэлі экономики. Это у нас не у России, что где трымаюць клубы не дзяржаўныя органы збольшага, а ўсё ж таки спонсоры. У нас гэтых спонсораў, калі ёсць, то ніхто асабліва не хоча свяціцца сваімі грашыма.
І 42-я хвилина зустрічі. Константин Казаков відкрив лік на 40-й. Кромкачі хутчэй за ўсё розпочнуть другий тайм лідерами. Ну, бачите, я помилився, тому що гульня так супокоилась, это настолько было ровно, что мяч мог залететь, видать, только вот такий момент. Коли Кромкачі решт провели атаку у нескольких футболистов. Ничего не добился, столько бег. Отсук. Один, Саша, один. Саня, один. Сань, еще. Стучи, Миша есть, Дима, да. Кромкачі выпустили свои маски адмысловые. Добрый сувенир для прихильников клуба, да и вогуле. Они такие не безликие, а так и подписаны Кромкачі. Довольно такие щільные, незвичайная марочка. Спокойно в него. Паша, Саня левая! Саня левая! Не полезь. Игруху, блядь! Ну, коли решить, что у Кромкачів было только 3 назви. Кромкачі заховувалися, то офіційно, то неофіційно, Кромкачі, НФК, і зараз команда називається НФК Кромкачі. Ну, як тут у клубі зазначають, це незвичайний фантастичний клуб. Ну, Полоцк все ж таки мав значно більше назв. Спочатку називався Нафтовик, потім просто Новополоцк, потім Двіна, Комунальник, знову Двіна, Нафтан, Нафтан Зівон і врешті знову Нафтан. Але з 2001 року команда носить цю назву. Було і підприємство, яке спонсорує, утримувало дружину. Так само називається Нафтан одноіменне. А Кромкачі все ж таки оригінальна назва, запоминальна. Казаков, бачите, як низько опустився і навіть на своє полове поле допомагає оборонцям. Перший тайм скончився, який, до речі, по часі вже закінчується, 45 хвилин з гуляна. Тільки додатина поки не бачу. До одного часу першого тайма разниця як мінімум 1 хвилина. Костя, да иди сюда, выше, ну! Правильно, как минимум, на погляд арбитра. Ну что, ці поспеє Новополоцк организовать атаку и пробить по брамі. Подобно на то, что есть магчимость, але вельми щільна оборона у Кромкачів. Коллективно обороняются футболисты Крумки, и зараз все. Уже нічого нового у гэтым першым тайме матчу Кромкачі Нафтан не буде. На 40-й хвилине вызначился Константин Казаков, 11-й номер команды Кромкачі, нападник клуба. И господари поля ведут с ликом 1-0. Арбітр дає свисток закінчення першого, доволі цікавого, я ще раз скажу, тайма, по яким усе ж один м'яч був проведений. Зараз перепинок, чекаємо другої полови зустрічі.
Таким чином, двубой Крумкачы-Нафтан, 5-й тур, Макс Лайн, першая ліга чемпіонату Беларусі по футболе, 1-0 після першого тайма. Константин Казаков визначився на 40-й хвилині, і господарі поля ведуть з мінімальною перевагою. Новополовцы імкнуцца адгуляцца. Яшчэ раз нагадаю, Крумкачы займаюць 5-е месца ў чэмпіянаце, займалі перад гэтым турам, і новополовская каманда была перад апошнюю з колькасцю пунктаў мінус 9, бо атрымала штраф ад Федэрацыі футбола за удзел у дамоўленых матчах. Арбітр сённяшняй сустрэчы, пачну з яго, бо не называў гэтага былога футбаліста і арбітра, які, дарэчы, пачынаў сваю судзейскую кар'еру менавіта паралельна з удзелам у актыўным футболе, у гульнях чэмпіянату Беларусі. Амін Куркхелі, 29-гадовы нарадзенец Гомля, былы нападнік клубаў ДБК-2, ДБК Гомель, Жлобін, ды расійскай Зары з гораду Старадуб. Это аматарскі клуб, які выступаў у чэмпіянаце Бранскай вобласці. Вот такі сёння галоўны арбітр, малады. Ну, я не ведаю, самы малады я пакуль не падлічваў, але, конечно, у асноўным распачынаюць судзіць матчы пасля 30 гадоў. Вось Курхелі мае алжырскія корні, таму такое імя і прозвішча. Крумкачы зноў атакуюць. І выдатны момант, ну куды ж ты б'еш? Неяк так перакошвае апошні момант футбалістаў гаспадароў поля. Зараз, дарэчы, у іх з'явіўся на газоне, ну ён і быў Дмітрый Лебедзев, пра якога казаў, што ён найлепшы бамбардзір каманды пакуль у 4 згуляных матчах, у папярэдніх 4 згуляных матчах. Дмітрый Лебедзев, футбаліст, які 13 траўня адзначыў свой дзень народзінаў, менавіта 24-годдзя. 34-годдзя. Ну і дапамагаюць сённяшняму галоўнаму суддзі Аміну Куркхелі Віктор Гецікаў, Андрей Гецікаў і 4-й арбітр Нікіта Кабак. Дэлегат, інспектор Ассоциации Белорусской Федерации футбола Юрий Кунцевич. Вось в якіх складах гуляюць каманды, ну, прынамсі, пакуль я не бачу заменаў. Гулялі каманды ў першым тайме, потым разбярэмся. Брамкар у Новополоцка, расійскі футболіст Александр Шубин. Под другим номером Михаил Радченко. Вось зараз ён, дарэчы, згуляў галавою. Александр Новик, 3-й номер, Глеб Жердзев, 6-й, Денис Галенко, 7-й, Денис Тропашко, 9-й, Александр Янченко, 10-й, Эльвин Алиев, 11-й. 20-й, мы бачили у обороне, нигериец Лавал Абдулаис Абидеми. 21-й, Алексей Плюсунов, капитан команды, и 23-й, Дмитрий Тамела. Зараз ён каля мяча, до брамы далёка. Што ён прыдумае? Небяспечна, але я ж кажу яшчэ раз, што каманда Крумкачы абараняецца даволі шчыльна, даволі вялікай колькасцю футбалістаў, і таму прабіцца там цяжка. Хутчэй за ўсё, калі удасца Новополоцку узяць браму суперніка Крумкачоў, то толькі праз далёкі удар. Прынамсі так выглядае. Ну і падавалася, што ўсё ж такі Крумкачам цяжка узяць апошнюю мяжу Новополовцу, але, бачыце, удалося. Тым больш увесь першы тайм яны ў асноўным абараняліся, я маю на ўвазе госці, двума футбалістамі, якія кантралявалі там заднюю лінію і не спяшаліся вяртацца ўсёй камандай у сваю штрафную пляцоўку. Галоўны трэнер Новополоцкага клуба украінец Тарас Чопік. Становішча па-за гульнёю. Крумкачы. У браме сёння Станіслав Клішчук под 19 номером. Другі номер Руслан Лисакович, Михаил Калятка под 8, Константин Казаков под 11, Дмитрий Лебедев 13, Андрей Альшанік. Ось такі футболіст з'явіўся ў гэтым сезоне ў клубе. Под 15 номером Роман Гаев 20, Сергей Ленько 30,
Дмитрий Жданок, 54-й, Павел Гречишко, капитан команды, 89-й, и Александр Яцкевич, 98-й, что мне весь час хочется назвать его Яцуком. Это, конечно, Александр Яцкевич. У минулом сезоне он забил один мяч у самым важным матче сезону для команды, когда Крумкачи перемогли у Берасти Рух. Головный тренер господарова поля Сергей Кузьминич. Другий сезон он ведет команду по чемпионате. И, ведаете, довольно таленовито у него отрымливается. Принамсі, амбіції узросли. Крумкачі йдуть на третю перемогу у чемпіонаті Білорусі. Основних діючих особів сьогоднішнього матчу до всіх я назвав зараз. І зараз сочим далей, як будуть розгортуватися події, а тим часом пройшло 6 хвилин після початку другої полови зустрічі. Там Дмитрий Томело не розібрався, куди віддавати. Все ж таки гості навесили м'яч на браму Станіслава Кліщука, вельми молодого, до речі, брамкара, йому 20 років всього. Ну, але дійничає упевнено. Здається, 23 легіонера у складі новополовцю, ну а у Крумкачов один росієць. Леонид Подліпський був обраний президентом, весь час хочеться сказати, але приходиться казати старшинем клубу «Нафтан» у 2003 году. Покуль не все отрымливается, але тем не менее довольно стабильно. Уявите себе, столько годов быть на такой посаде. Хотя старшиняк это, конечно, не головный тренер. Працював у Новополоцьку, коли пам'ятаєте, у 2004-м Вячеслав Акшаєв. Новополоцк зайняв тоді 10-те місце, у 2005-м 9-те. Ну і 7-е, коротей, это, кажучи, увесь час був у середині турнірної таблиці, ці ніжей у найвищій лізі. Але, я ще раз нагадаю, найбільш поспіховим було 4-те місце у чемпіонаті Білорусі для клуба «Нафтан». Ігор Ковалевич керував командою, теперішній наставник Городенського Ньомна. Спочатку був тренером дубля, ну а потім праз 2 роки у 2007-му узначалив Новополоцк «Нафтан» як головний тренер. Так ось у 2009 году, менавіта у 2009 команда заняла самое высокое место у чемпионате, 4-е. У Крумкачов у найвищій лізі великого поспіха поки не було, але головний поспіх, конечно, це перемога над Батей, перемога над Шахтером. І увогуле сезон у найвищій лізі це видатний клуб, для видатне досягнення для зовсім молодого клуба. Протягивать бить по брамі суперника на Крумкачи, правда, их удары блокуются. Ой-ой-ой-ой-ой. И все равно Курхелі дає гулять. Таких було доволі небезпечних сутикнень немало у першій половині зустрічі, але арбітр не давав свистка. Поспівають Крумкачи оборонитися, вибити м'яч то уліво, то вправо. Ось і зараз м'яч, здається, прилетів куди? На кутниці на аут. Замена у Новополоцка под 14 номером вийде Алексей Гудов. Замість Эльвина Алиева. На 10-й хвилині зустрічі. Поле покинув Улесного 11, Эльвин Алиев. На поле вышел Улесного 14, Алексей Гудов. Здається, це перший замін у сьогоднішньому матчі.
Так вот, у 2009-м, кроме того, что команда заняла наивысшее место у элитным дивизионе, 4-е, яшчэ она стала и уладальником Кубка Беларуси упершыню. Да, были годы, были поспехи, были заўзятары, были особы у команде, ну, принамсі на ўзроўні беларускага футбола. Ну, і што згадваць пра Валерыя Слепекіса, які гуляў за каманду вельмі доўга. Выдатны нападнік, галядор, бомбардзір. Это было у мінулым. Жданок адышоў так нізка, опусціўся, аддаў перадачу капітану свайму, які быў на месцы, на пазіцыі апошняга абаронцы. Конечно, як не узгадаць, што Нафтан правёў 4 матчы у Еўракубках. Першы двубой команда выступала у Лізе Європи, зрозуміло. Команда гуляла перший раз з бельгійським Гентом. Зрозуміло, повні трибуни зібралися у Вітебську, гуляли новополовці. І Олександр Дегтяров визначився дублем. Нафтан, конечно, для поздзіўлення ввогуле у вялізным захапленні для сваіх заўзятараў перамог Гент 2-1. Але на выездзе клуб саступіў з лікам 0-1 і далей прайшлі бельгійцы. На 2012 годзе новополовцы зноў згулялі ў Лізе Європи. На гэтым разам супернікам быў, як лічыцца, самы тытулаваны клуб Усходняй Еўропы. Гэта не тое, што лічыцца. Ух ты! Лету свою браму не закінуў мяч Станіслав Кляшчук. Кулаком ударыў і мяч трапіў ці там у скрыжаванне, ці проста ў штангу, але так ён няўдала адбіваў яго. Ну, малады хлопец. Досвіда меней. Яшчэ адна замена Нафтана. Александр Клішчанок прийшов. Ось так две замены акурат, ну, у першай палове, у першай 15 хвілін другого тайма зрабіў настаўнік новополовцаў Тарас Чопік. Поглядзім, як яны асвяжаць гульню, як гаворыцца ў футболе. Сёння раніцай у Менску быў даволі холодны, такі прахалодны дзень, вельмі нават прахалодны, ветраны. Потым гадзіну ў 11 вызірнула сонейка, стала цяплее, ну а зараз зноў хмары навіслі над стадыёнам спартова-аздараўленчага комплексу «Алімпійскі». Магчыма, пойдзе дождж, стала прынамсі халаднее. Ну, гэта ўсё дробязі. Дык вось з «Цырвенай звездай» новополацкі клуб згуляў даволі актыўна, і каманда даволі вынікова, скажем так. У першым матчы у Новополацку Нафтан саступіў з лікам 3-4, а вось у сталіцы Югославіі, ну зараз Сербіі, згуляў у нічыю 3-3 і саступіў тытулаванай камандзе всяго адзін мяч. Шкада, конечно, што больш новополовцы не выступалі. Бачыце, якая характарная каманда была, што новополовцы больш не выступалі ў Еўракубках, але не ведаю, наколькі памятныя іх поспехі. Тым не меней, тады гэта было, конечно, вельмі гучна. Пісалі на сайце УЕФА, пісалі, зразумела, у Сербіі. Ну, і тым не меней, все ж таки професіоналы захапляліся камандою, а як звычайна кажуць пра такіх, што не вельмі гэта ўсё надоўга. Ну вось кутні зараз з правага флангу атакі будзе падаваць Михаил Калятка. Паглядзім, як гэта атрымліваецца. Мала кутніх, больш кутніх у першым тайме все ж таки рабілі футбалісты Нафтана. Так
само не було небезпеки. Що зараз придумає колядка і хто там йому допомагає. Ніколай Зянько. Зараз у штрафної, так, до речі, у Крумкачова так само відбулася заміна. Ось я бачу Зянько. Зараз на полі він був резервовим футболістом, в резерві починав. Ну, це тримається, далекий удар у Крумкачов. Отримався такий простріл худший. Направду було вельми моцно і так у бок від брами, тому не отримався удар. А Бетимин на левый фланг отдал мяч. Быцем бы он так довольно, ну, надійно цементовал, гучно кажучи, оборону новополовцю, але все ж таки знайшли можливість. Просто почали худше гуляти, ускорилися, як так кажуть у футболі футболісти Крумкачова, і провели атаку худше, чим поспели за этим посошить оборонцы Нафтана. Лебедев покуль застаецца найлепшым бомбардиром у Крумкачоў. 3 проведенные мячи, 34-гадовы футболіст і сёння меў магчымасць вызначыцца, прабіўшы з блізкай адлегласці, але мяч пайшоў мимо брамы. Ну, такие, конечно, арбитр не поставить пенальти. Просто. Еще одна замена. Под 18 номером. Заміна у складі Богат Крумкачов. Доля покинув боєць номер 54 Дмитрий Ханов. Дякую за прийом. Ну, а Виталий Лихтин з'явится. 25-годовый, 24-годовый. 24-годовый гулец. Ну, ось і дощ, здається, пішов. Сильніше. Ну, у кого заміни мощніші? 2 заміни у одної команди, 2 у іншої. Лисакович, пробачте. Вот, подними! Нічого, поки не винайдуть гості в атаці. Ось Крещанок, який вийшов на заміну. Попередження буде, звісно. Попередження Андрею Альшаніку. Так доволі, ну, кажуть, у футболі зрубив він, скосив футболістів суперників і зрозуміло штрафний удар. Перестаньте разыгрывать. Подайте в штрафную. Тарас Чопік каже, кричить футболістам, щоб вони перестали розгулювати м'яч, подавали у штрафную, там буде більш небезпечно. Капітан команди Олексій Плюсунов для м'яча. Ноги! Поспівають усе ж ранее, знову господарі поля на гэтым мячы, бачите, головою гуляють і не дозволяють супернику
нават дакрануцца да мяча пасля гэтага стандарта. Клішчук выбівае мяч у поле. Закончилася 21-ша хвилина матчу поміж Кромкачами і Нафтаном. Двобоєм 5-го тура Макс Лайн чемпіонату Білорусі по футболу у першій лізі. 1-0. Мяч Константина Казакова на 40-й хвилині сустрэчы пакуль застаецца 1 у сустрэчы. Узмацніўся ветер. Дрэнны прыём у Михаила Радченкі. Мяч пакідае межы поля, аут, але Кромкачы не напружваюць оборону суперника адразу пасля ауту. Можна, конечно, мяч патрымаць і не спяшаючы разгульваць гэты мяч і выбіваць яго просто наўпрост наперад. Але Кромкачы, для Кромкачоў такая гульня, яны, бачыце, імкнуцца все ж таки бегаць, працягваць, рухацца. Абаронца Абедземи, нигерийский футболист, для мяча не знайшоў працягу гульні. Спереду толькі зараз была далёкая перадача на Глеба Жердзева. Той быў там адзін, яго хутка з'елі футболісты Кромкачоў. Гаспадары поля, яшчэ раз скажу, наступны матч павінны праводзіць прынамсі з дзяржынскім Арсеналам, але той яшчэ матч 5-го тура не згуляў з-за таго, што знайшлі ў складзе у футболіста. Адныя кажуць, што пацверджаны коронавірус, іншых шукаюць. Ну, просто многія трэнеры кажуць, што асабліва у нас аналізаў ніхто не бярэ. Бок ёсць нейкія подозрения, але афіцыйнага статусу, ну, не статусу, скажем так, афіцыйнага захворвання не прызнана. Ну і тым не меней, матч 5-го тура паміж Арсеналам і клубам Локомотив Гомель, лідерам чэмпіянату Беларусі, перанесены на больш позні тэрмін, на які невядома. Дарэчы, сёння будзе матч у найвышэйшай лізе паміж Менскім Дынамо і Іслыччу. Таксама у Іслыччы быццам бы знойдзены коронавірус нават не у аднаго футболіста, у двух футболістаў і чальца штаба каманды. Александр Макась, адзін з іх, падказваюць. Але ўсё ж такі гэты двубой сёння адбудзецца на Менскім стадыёне Дынамо. І цікавая сустрэча, таму што у Віталя Жуковскага, галоўнага трэнера Іслычы, які ўзначальвае клуб ад самага яго стварэння, ад самага яго пачатку, 2010 года, дзень народзінаў, ён назначыць 36-годдзе, і ці паднясуць яму футболісты Іслычы, футболісты з Менскага раёна, на радзінцу Міхановічаў, таксама з Меншчыны. Падарунак невядома, прынамсі букмекеры кажуць, што Менскае Дынамо, ну, лічаць, што Менскае Дынамо больш шансаў мае на перамогу. Леонід Кучук
узначаліў клуб у гэтым сезоне. І ну ось так, колькі з 2010 года было трэнераў у Дынама і колькі ў Іслычы. У Іслычы 1, а у Дынама, ведаеце, толькі ў гэтым сезоне 2 ўжо. І Дынамо на 13 месцы, а Іслыч на 6. Стабільнасць прызнак класу, кажуць. Можа, гэта не адносіцца да нашай дзяржавы, да нашай палітыкі, але прынамсі у футболе так бывае. Як бачыце, барысаўскі БТ не змяняў трэнераў пры Анатолі Капскам, і каманда мела шмат поспехаў. Ну там вымушана Юрыя Понтуса змяніў Віктор Гончаренко, але мінімальная колькасць трэнераў, а ў Іслыча, про якую казаў вышэй, увогуле толькі 1 за 10 год. Ты что делаешь? Зинько! Саня, вот так! Да, Сергей Кузьминич вывела гульня Зенко. Что меня разгоняй один? Выпустивши Миколая Зенко у другім тайме. Все ж таки Кузьминич пакуль не задоволены ягонай гульнёй. Ну, а это Яцкевич. Нападнік, але ён часта вельмі адыходзіць назад, хуткасць невялікая. Згуляць на вастрыне ён таксама не надта хоча, прынамсі не атрымліваецца. Саня, останься здесь, я! Калятка зараз у цэнтры поля. Таксама няма такіх дакладна акрэсленых лініяў, каб сказаць, што там у 4 абаронцы гуляюць Крумкачы, ці Нафтан, ці ў 3, ці ў лінію. Увесь час дзве асобы ззаду у іншай каманды, потым хтосьці вяртаецца, дапамагае. Ну, Крумкачы паспяваюць усёй камандай. Памятаю, хакейная зборная Чэхаславакіі вызначалася тым, што паспявала вяртацца ўсёй дружынаю у абарону, дапамагаць свайму галкіперу Іржы Холічаку ці камусьці яшчэ. Ну, гэта было даўно. Добра, што ў Крумкачоў хапае сілаў вярнуцца, дапамагчы. Ну, ой, памаліўся. Памаліўся зараз Лісаковіч, аддаў мяч суперніку, а той не спяшаецца пайсці наперад. Зноў быў удар па нагах, але Куртхелі даруе гэты момант. Небяспечны удар, але ну таксама не сказаў бы, што вельмі блізка ўжо каля. Хорошо, что пробило, можно уже клеща один раз наградить, он уже 4 раза туда открывает. Каля штангі пролетел мяч. Зараз замену рыхтуе Сергей Кузьминич, третью. Зноў молодой футболист выйдзе на поле. Ребята, лицом не поворачивайтесь. Прийшла 30-я хвилина другого тайма. 75-я у матчі. За 15 хвилин до закінчення двобою Крумкачы Нафтан. Крумка вядзе з лікам 1-0 і чакае выніку двубою. Ну, правда, гэта яшчэ не закончыўся, але тым не меней. Калі спадарожнік рэчыскі сёння саступіць у сваім горадзе Гомлю, зноў жа наўрад ці, бо Гомель далёка не лідар, то Крумкачы маюць магчымасць падняцца на другое месца. Ну, у мінулым сезоне каманда ўсё ж такі ў першай лізе вышэй за 8-ю, здаецца, пазіцыю у чэмпіянаце не ўздымалася, усялякія праблемы, зноў жа кажу, і арганізацыйныя, і
кадровое, все это было и сказалось, и отбилось на команде, которая все же концовку чемпионата провела больше активнее, лепей. Правда, прогуляла опошний матч тут. Таким чином, замест Руслана Лисаковича на поле выйдет 17 номер Артем Воронцов. Дякую за подняв. На поле выходит гулять. Потом там 71. Илья О, не, Илья Деребера, пробачьте. У Воронцова 17 номер, у Деребера 71. И так само молодой футболист, российский легионер 99-го года народжения. Что ты руки поднимаешь? Я ему уже вспомнил, все 21 год все где-то. Ну чому б крумкачам не провести ще один м'яч у сьогоднішньому двобої? Чому супокоюватися, коли є можливість? Підстамилися, зрозуміло, і ті інші, таких хуткостей немає, як у першому таймі. Так, раскатали покуль нафтановцы господарого поля. Кліщанок туди у штрафну пляцовку. Іскевич маханув помимо м'яча. Ой-ой-ой, зрезався. Це саме м'яч з ноги Андрея Альшаніка. Так само молодий футболіст, так само 99-го года народження Альшанік. І вже має так само 21 год. Ох, сам выход. Пенальти, конечно, не будет тут, але ну, помылка, но можно было забивать этот мяч. Нечто проморозил атакованный гулец Крумкачев. Михаил Колядко, 8 номер. Конечно, такие треба забивать. Это может сказаться на концовце матча, коли все ж таки Нафтану удастся провести гол. Шкода гублять пункти у хатнім двобої, да ще з таким суперником, який знову ж має гучне ім'я. Ну, одночасно гучне, тому що стабільно гуляв на вищій лізі Міл Раней. Сьогодні гэта команда без вялікіх фінансових, ну, ввогуле у Крумкачова так само невялікія фінансові магчимості, але тим не меней команда має все ж таки доволі відомий бренд Новополоцький Нафтан. Зінько імкнувся виправитися перед головним тренером, але так нічого і не вийшло, тому що туди передача на Константина Казакова, на вийшовшого на заміну Іллі Деребєри, ні до чого не привела. Ну, сьогодні у Крумкачов по основному складі значно більше молодих футболістів, ніж летось. Зовсім молодих, 21-годових. Я думаю, що їх отримується не горш, ніж у тих, хто гуляв летось з більшим досвідом. 35-я хвилина другого тайма. 1-0 Крумкачи вигулюють у Нафтана і доволі надійно, тривало обороняються. Зінько, звісно, тут один був у компанії трьох футболістів суперника і згубив м'яч. Лебедев сьогодні не такі активні. Ранее ему удалось 3 мячи провести. Сьогодні він на Вострині мало гуляє. Ну, ввогуле таки, принаймні зараз виглядає доволі стомлено. Так, що тримається у Деребєрі? Коля, ты где, Коля?
Научись Нисов сначала в футбол играть. Пайшоў наперад і лаваў Абдулаіс Абідзімі. Потом твои передачи. Больше он гуляў раней ззаду на лінії обороны, але зараз вяртаецца на свою правую пазіцыю абаронцы. І Зенько. Ох, добра згуляў назад, але так незручна для партнёра. І ось Дериберя. Лебедев. Моцная перадача, вельмі моцная. Виталий Лихтин, конечно, не различил свои силы, хотя згуляў отчаянно и с надеей, конечно, на то, что у Дериберя атрымаецца зачапіцца и пайсці в атаку, он был там один с левого флангу. Давай, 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 Размов. Андрей здесь, серый, серый, серый. Ну что ж, 3 замены пакуль зрабіў Сергей Кузьминич. Ну, Дерибер, я думаю, что довольно активный, хотя, конечно, вельмі молодый для того, как вырашаць некие задачи. Но есть таленты. А зараз уже Навтан обороняется, як Крумкачы в першем тайме, и увогуле на працягу всей гульні старается большестью склада подтягнуться до своей брамы, и все ж таки любыми методами, ну не методами, а любой своей активностью выбить мяч за межи поля. Альбо наперед просто. Абидзими снова своему партнеру с правого флангу. Тут небезпечная передача. Ну, бачите, я думаю, что просто не чакаў гэтага моманту Денис Тропашка. Мяч пролетел імкліва каля правой штанги. Просто было бы там подставить ногу, и все, мяч улетел бы у правый бок, улева от брамкара Крумкачоў. Мяч атрымаўся прыкладна такі ж момант, пры якім Константин Казакоў адкрыў лік у сённяшнім двубоі. І гэты лік 1-0 захоўваецца до 39-й хвіліны другого тайма. Ну штосьці шукаюць новаполаўцы, штосьці яны Подошли там, вот, подгоняй. Отбор игроков сразу. спрабуюць абвастрыць, але пакуль акрамя пары момантаў, хаця былі даволі, конечно, небяспека была, але ну, мяча няма, гола няма. Янчин, конечно, там придумал зараз мяч у Абидзими и ну бачите, знову. Колядка. На левый фланг Альшанику. Передача в центр, але моцная и не поспевая пробить по браме соперника Дмитрий Лебедев. А был бы 4-й мяч у чемпионате. Добрый вынік. До речі, самым выніковым клубом у чемпионате Беларуси у першей лизе з'являється Локомотив. 15 проведенных мячов у 4 турах. И там разница, здається, 5 пропущенных. Разница, конечно, пригожая. Ну и зараз еще одна замена. 4-я, апошняя у Крумкачоў. Под 81 номером выйдет Петр Згурский. Увогуле 2001 года народжения.
Хлопцу нават не сповнилося ще й 19. Згурський. Петр Згурський, 81 номер. Ушел. Замену исправил пока Крумкачев. Более противного Гулес 71, Илья Герабера, Яков Зубыльев. На поле Гулесного 81, Петр Разгурский. Ну, бачите, Ілля Дерабєра погуляв зовсім мало. Я навіть не пам'ятаю, коли його випустили. Ну, випустили у другому таймі, може хвилин 15 погуляв усього Дерабєра. Молодий російський футболіст. І зараз іншим молодьонам замінив його Сергій Кузьмініч, Петр Згурський. 18-годовий футболіст на полі зараз. Самий молодий. Мяч не покинув межі поля. Ну, не треба так ризикувати. Я думаю, у той час, коли до кінця залишилося 5 хвилин, можна просто закидами наперед. І заміна у клуба «Нафтан» замість Олександра Янченки виходить Артем Шубко. Поле покидая Гулес номер 9 Александра Янченко. На поле вышел Гулес номер 18 Артем Шубко. Впереди, впереди! Да! Шуба! Пять сколько, пять! Три заміни було у «Нафтана». І ще одну має право провести головний тренер команди Тарас Чопік, а одна з цих замін, я ще раз нагадаю, була зворотною. Не ведаю, по якій причині Дерабєра покинув поле, вийшовши на його хвилин за 15 до этого, але ну, хоча це все травма ніяка. Будь би він недренно виглядав, не може бути так хутко тренер замінити молодого футболіста. Не ведаю. «88-я хвилина зустрічі заканчивается. 1-0. Крумкачи выгуливают у футбольного клуба «Нафтан». И коли им удастся это зробити, команда буде мати показники лепші і, зрозуміло, подиметься у турнірній таблиці зі свого 5-го місця. Сергій Кузьмініч рихтує ще одну заміну. Бачите, вже помиляються нафтановці. Тут, звісно, поспіть треба великі худкості. Так, колядка. Не здолів протиснути. Обучается Дерибери, конечно, футболист Крумкачев. Таким чином, Дериберя зворотная замена, Виталий Лихтин выходил на поле, и Николай Зинько. И зараз опошнього резервового футболіста випускає у сьогоднішньому матчі Сергій Кузьмініч, може потримати час, але його зостається зовсім мало. Опошня хвилина, 90 йде на табло 44-15 у другому таймі. І ще Артем Воронцов зараз з'явиться на полі, коли поспіє. 17-й номер Крумкачев. Але тут не до заміну, тут треба пильнувати футболістів «Нафтана», які пішли усією командою наперед. Не було становища поза гульнею, але пропильнували цей м'яч футболісти Крумкачев. Замість
Нет, это Замена в складе Нафтан. Поле покинул гулец номер 23 Дмитрий Томилов. На поле вышел гулец номер 24 Дмитрий Борисов. Борисов вышел. У Нафтана за место Дмитрия Томила. И это воду пить пошел. І час скончився. Основний час матчу. Іде вже 91-ша хвилина зустрічі. Ну блин. Сергій Кузьмініч, конечно, 4 замены зробив уже. Воронцов, Лихтин, Дериберя и Сгурский. Зиньков выходили на поле. Не спится. Бачите, коли так шмат замену тут тяжко все это зауважить. Час вийшов, ідуть компенсовані хвилини. А зараз ще і спречка. Красная карточка. Червона картка буде показана за другою жовтою. На жаль, Сергій Линько покидає межі поля. Правда, час уже скончився. Тут особливо шкодувати приходиться тільки про те, що він пропустить наступний матч. Згуляв вельми грубо. Ну і ось у Крумкачову заміна, про яку ми казали, Артем Воронцов зараз виходить у гульню. Замена в складе УПК Крумкачев. Поле покидает гулец номер 13 Заместо Дмитрия Лебедева. На поле вышел гулец номер 17 Ну що, опошній шанс Воронцов. у Нафтана. Думаю, там нічого не удастся на добивание, або розіграти нечто у штрафной. Пройде удар. Пройде не, дик не. Значить, Нафтан прогуляє. Плясунов пробиває капітан команди наперед Кутні. Ці дасть його пробити Амін Куркхелі, головний арбітр сьогоднішнього матчу з Гомеля. Дає, дозволяє, а тим часом згуляно 2,5 хвилиною додаткового часу. Ух ти, як пошансувала Нафтану. Крумкачам, звісно. І не пошансувала Нафтану. Ось зараз Зінько прийняв м'яч на свою голову, на своє тіло. І Кутніга не буде. Все. Станіслав Клещук, не спішаючися, вибиває м'яч у поле. Куркхелі каже, що каб гэта ён рабіў, каб гэта Крумкачу ўвогуле рабілі. Бачите, не голкіпер будзе выбіваць мяч у поле, а партнер Куркхелі показвае на гадзіннік, што ён продолжыць яшчэ і дазволіць яшчэ гуляць, калі будуць цягнуць час футболісты Крумкачоў. Вось зараз самы неспакойны момант. Згуляна 3,5 хвилины додатковых у гэтым матчы, кампенсаваных. Як можа змагаецца Альшанік з супернікам. Ну, нешта так Куркхелі, щиро кажучи, вельмі затрымаў матч. Не ведаю нават з-за чаго. Такіх момантаў вялікіх і цяжкіх і доўгіх не было у гэтай хвіліны. Быццам дае Нафтану магчымасць вызначыцца ўсё ж такі, урэшце рэшт. Фух. Новаполаўцы свайго моманту апошняга, як я разумею, не выкарысталі. Все. Арбітр не спяшаецца даваць свісток. Хутка ўжо будзе згуляна 5 кампенсаваных хвілінаў. Жоўтую картку яшчэ дае. Штосьці арбітр тут намудрыў сёння. Нешта ён сёння тут... Вратарю или кому дал? Не-не. Жоўтую картку даў яшчэ і... 5 минут уже!
Яшчэ і Роману Гаеву. Ну, ще жовтую новополовцу. Ну, зараз арбітр догуляється до того, що команди пойдуть у рукопашную, тому що ну, просто невідомо, бачите, порушення на порушенні. А він би це стиснувши зуби, навмисно дає ще гуляти. Ніхто ж не супроць. Мів і Нафтан махчимость. І жовту картку бицем би за затримку часу отримав Роман Гаєв. Але арбітр бицем не зауважає. Згубив годинник, як кажуть, у таких моментах. Закінчується 6-та компенсована хвилина. Ага, ось зараз. Прочнувся Арман Амін Куркхелі. Команда Кромкачи вигулює у Нафтана з ліком 1-0. Дякую за підтримку, суперник. Наступний матч команда проведе 24 травня у Мінську. Чекаємо вас на гульнях. Сачуйте за нами у соціальних сетках. До зустрічі. І сьогоднішній матч поміж Кромкачами і Нафтаном скончены 1-0. Константин Казаков на 40-й хвилине став автором гэтага мяча. Сёння яшчэ ў першай лізе адбудуцца двубоі паміж Слонімом 2017 і Смаргонню. Ну а рэчыцкі спутнік, адзін з лідараў, прыме Гомель. Слонім распачынае матч са Смаргонню а 16-й. Падарожнік, спутнік, я не ведаю, ці трэба перайменоўваць каманды, пераносіць яе на іншую мову. 18 гадзін матч спутнік Гомель. Таким чынам бачым, што Кромкачы пасля 5-го тура набіраюць 10 пунктаў, становяцца ў групу лідараў. Ну, Пінск зараз пасля перамогі у гэтым 4-м туры выходзіць на першае месца з 13 пунктамі. Па 10 застаецца у Лакаматыва, які мае на матч менш, і у Падарожніка. Значыць, Кромкачы выходзяць дзесьці на 3-е месца на гэты час. Смаргонь мае 8 пунктаў і таксама яе матч яшчэ сёння наперадзе. Дзякую за гульню футбалістам, дзякую за падтрымку аматарам футбола. Кромкачы перамагаюць 1-0, шчыра віншуем, дзякуем за дапамогу у сённяшнім матчы і ў рэпартажы, у трансляцыі тэхнічнай службе Кромкачоў. Усяго найлепшага, да сустрэчы, спадзяюся, у наступную нядзелю. Магчыма, двубой, ўсё ж такі, спадзяюся, што двубой Арсенал, а дакладней Кромкачы Арсенал, Дзяржынск адбудзе.